паўторыць Лукашенко лёс Мадура. Ці зрынанне Мадура прывядзе да дэмакратызацыі Венесуэлы. Беларуская пазіцыя, кейс Мадура, новыя магчымасці ці ілюзія. Добры дзень, тут Ганна Соусь. Беларускі міжнародны кантэкст амерыканскай аперацыі ў Венесуэле абмяркоўваем з экспертамі. Палітолігам і гісторыкам Розай Турарбекавай, амерыканістам, дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антонам Пяньковскім, гісторыкам Евгенам Красулькіным, юрысткай міжнародніцай Кацярынай Дзяйкалай і журналісткай Кацярынай Базанавай, якая спецыялізуецца на лацінаамерыканскай тэматыцы. І зараз Антон Пяньковскі, Евген Красулін з намі ў жывым эфіры. Добры дзень. Дзень добры. Вітаю. І я адразу звяртаюся да нашай аўдыторыі, задавайце пытанні нашым экспертам, каментуйце, не забывайце націскаць на званочак, калі гэта для вас бяспечна. Такім чынам, 63-гадовага адхіленага прэзідэнта Венесуэлы Нікаласа Мадура, ягоную жонку Сілію Флорас 3 студзеня схапілі амерыканскія сілы ў сталіцы Венесуэлы Каракасе і перавезлі ў Злучаныя Штаты. Мадура утрымлівалі ў следчым ізалятары ў Нью-Йорку, і вось у гэтыя хвіліны, якраз падчас нашага эфіру, яго на аўтобусе заховы вязуць у будынак суду на Манхэттане, дзе, як плануецца, яму павінны выставіць абвінавачанні ў звязаных з наркотыкамі злачынствах. Антон, маё першае пытанне да вас. Ваша ацэнка амерыканскай аперацыі ў Венесуэле, ці дасягнутыя пастаўленыя прэзідэнтам Трампам мэты? Так, хутчэй за ўсё, амерыканскае войска, амерыканскае сілавы блок дасягнуў пастаўленых Трампам мэтаў. Перш за ўсё, амерыканцы намагаліся змяніць рэжым Мадура. У пэўным сэнсе гэта атрымалася, то бок Мадура, як мы зараз бачым, везуць па Манхэттану. Мы не можам зараз казаць пра нейкую дэмакратызацыю альбо значныя змены, бо, як гэта відавочна ўжо зараз, большасць элітаў застануцца пры ўладзе, але ж гэты рэжым будзе у бліжэйшым часе літаральна кантраляваны Злучанымі Штатамі. То бок, можна казаць, што Дональд Трамп і яго каманда не адыходзяць ад стратэгіі нацбяспекі, якая была апублікавана напрыканцы мінулага года, і яны дамагаюцца вельмі прагматычных інтарэсаў Злучаных Штатаў, як яны іх разумеюць. Дзякую вялікі. Наступнае пытанне да Евгена Красуліна. Сябра Каардынацыйнай рады метадолог Андрэй Ягораў напісаў у Фэйсбуку, што Злучаныя Штаты паводле яго не змогуць устанавіць надзейны знешні кантроль над Венесуэлай, як не змаглі зрабіць гэтага ў Іраку, Афганістане. Што чакае гэтую краіну паводле вашай ацэнкі з улікам найноўшай гісторыі Венесуэлы? Ну, я б казаў, што Венесуэлу чакае неўпэўненасць і невызначанасць нават бліжэйшай будучыні, бо пакуль што, я думаю, ніхто, у тым ліку і Трамп, не разумеюць, што такое кантроль Амерыкі па-над Венесуэлай і па-над венесуэльскім кіраўніцтвам. Так што тут даволі цяжка казаць, што будзе ў далейшым. Відавочна, што, зноўку, тое, што мы можам зразумець з выказванняў Трампа, з выказванняў Рубіа і іншых прадстаўнікоў адміністрацыі Злучаных Штатаў, тое, што Злучаныя Штаты не зацікаўлены, канешне, ў змене рэжыму, яны зацікаўлены ў нейкай сіле, якая можа кантраляваць эфектыўна Венесуэлу і якая можа дзейнічаць у інтарэсах Злучаных Штатаў Амерыкі, якімі б гэтыя інтарэсы не былі. А ў першую чаргу гэтыя інтарэсы звязаны з нафтавай сферай, нафтаздабываючай сферай Венесуэлы, што абсалютна зразумела, бо гэта краіна з самымі багатымі запасамі вуглевадародаў. І таму, я думаю, амерыканцы будуць дамагацца вяртання амерыканскіх кампаніяў у Венесуэлу дзеля таго, каб здабываць і прадаваць венесуэльскую нафту. Наколькі гэта атрымаецца ў іх, пакуль што сказаць зноўку цяжка, бо дзеля таго, каб нафтаздабываючая прамысловасць працавала адэкватна ў краіне, у Венесуэле, там патрэбны не, скажам, структурныя рэформы, а рэформы сістэмныя. Бо тое, што зрабіў рэжым чавістаў за 20, амаль больш за 25 год свайго панавання, гэта тое, што зрабіў эканамічную мадэль крайне неэфектыўнай, у тым ліку і давёў нафтаздабываючую прамысловасць да вельмі такога, скажем так, жалобнага стану.
Так что тут перед американцами стоит великая задача и великая проблема, а як не просто увайсці, скажем, у Венесуэлу, так, со своими компаниями, инвестициями и так далее, як гэта ўсё прымусіць працаваць і працаваць эффектыўна. Журналістка Катерина Базанова, якая жыве ў Аргентыне, яна спецыялізуецца на лацінаамерыканскай тэматыцы. За некалькі гадзінаў да эфіру расказала Свабодзе пра тое, што цяпер адбываецца непасрэдна ў Венесуэле. Давайте поглядим. Я посмотрела все, что могла по поводу событий, которые происходят именно внутри Венесуэлы. Что там происходит? Во-первых, все люди, которые находились на своих постах во время Мадуро, они все остаются. То есть кроме вывезенного Мадуро и его жены, абсолютно вся полиция, все политики, все военные, все на своих местах. Поэтому вчера организовали, трудно это судить только по видео, но судя по видео было много людей, которые либо сами вышли, либо которых принудили выйти. Была демонстрация в поддержку Мадуро и с требованием того, чтобы его отпустили в Каракасе. Люди, как только более-менее отошли от взрывов, вчера тут же стали в очереди в супермаркеты. Надо понимать, что венесуэльцы очень травмированные тем, что касается гуманитарного кризиса, и прекрасно знают, как это, когда нет еды, когда нет воды, когда нет ничего, медикаментов, поэтому никакого празднования не было. То есть пустые дороги и очереди в любые открытые магазины и аптеки, люди скупали все, что угодно. Я видела какие-то очень скромные опросы того, что происходило в Каракасе, люди очень напуганы. То есть никакой такой эйфории, которая происходит за пределами Венесуэлы, ее просто нет. Потому что даже корреспонденты, которые включаются оттуда, в какие-то международные СМИ, при этом очень, скажем так, очень бережно рассказывая о событиях, их начинают снимать чилийские активисты, то есть они тоже все на своих местах, и там такой абсолютный вакуум власти. То есть никто не понимает, что происходит, ситуация меняется постоянно. Но, опять же, никого не отпускают из тюрем. Да? Все политические заключенные как сидели в тюрьмах, так и сидят. Абсолютно вся армия в казармах. И, собственно, главу страну возглавляет кто? Вице-президент, который стал президентом и который сейчас очень запугивает Трамп. То есть какой сейчас план Трампа? Вы нам должны сдать все. Нефть, дороги, мосты. Если вы это не сделаете, то будут продолжаться удары. Поэтому, конечно, у гражданского населения, паника. Мне кажется, любое гражданское население примерно так бы и реагировало. То есть радоваться пока, наверняка люди между собой, конечно, радуются, потому что Мадуро мало кто любил или поддерживал по-настоящему. Так, чтобы это открыто, люди не понимают, может ли это опасно быть завтра. Потому что явно план Трампа сейчас не предполагает полный, скажем так, разбор этой многолетней системы чивизма. То есть, скорее, это запугивание элит для того, чтобы ему сдали те ресурсы, которые он хочет. По крайней мере, сейчас ситуация выглядит именно так. Мы ў жывым эфіры, задавайце пытанні нашим экспертам, каментуйце, а таксама подписывайтесь на наш канал «Свобода Премиум». Давайте теперь поговорим про белорусский контекст американской операции в Венесуэле. Наталья Эйсмонт, прэсавая сакратарка Александра Лукашенко, заявила, што ён катэгарычна асуджае акт амерыканскай агрэсіі супраць Венесуэлы. Раней афіцыйны Менск падтрымліваў Каракас перад пагрозамі з боку Злучаных Штатаў, заклікаў амерыканскую адміністрацыю не бамбіць караблі, якія падазраюць у дастаўцы наркотыкаў з Венесуэлы. Лукашенко таксама выказваў гатоўнасць прыняць Николаса Мадуро. Перад эфірам я пагаварыла з палітолагам, гісторыкам Розай Турарбекавай пра тое, што азначае для Александра Лукашэнкі адхіленне Николаса Мадуро. Не вельмі добры прыклад для яго, тому што Мадуро гэта ж яго сябра, і Венесуэла з часоў Уга Чавеса таксама гэта краіна такая союзническая, да, для Лукашенко. Поэтому это для него совсем не хороший пример. Я думаю, определенные мысли по этому поводу у него есть, но в целом я считаю, что он убеждается в той картине мира, которая у него сложилась уже в голове, что мир в первую очередь делится на сферы влияния сильнейших держав, и что между ними надо выстраивать баланс отношений. И в этом смысле он достаточно преуспел за последний год. У него добрые отношения, кроме России, тут, скорее всего, угроза, да, поглощения присутствует. Добрые отношения партнерские, союзнические, стратегические отношения с Китаем. И, в общем, есть
развивающийся трек переговорный с американцами. Вот. Я думаю, что в целом анализ его придворных, как говорится, аналитиков приведет его к мысли о том, что так оно и есть. Мир будет разделяться на сферы влияния, и в сферу влияния США в первую очередь входит западное полушарие, о чем, собственно говоря, и свидетельствует последняя принятая стратегия национальной безопасности. Мы с вами прямо сейчас видим, да, реализацию этой стратегии на практике, я имею в виду вот этот венесуэльский кейс. Пан Антон, да вас пытання. Я чытала якраз у тыдні вельмі шмат каментароў у сацыяльных сетках, і ваш калега, кіраўнік агенцтва трансатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі у адных з каментароў напісаў, што такім чынам, як амерыканцы захапілі Мадура, Пуцін можа пазбавіцца ад Александра Лукашэнкі. Якія яшчэ праекцыі вы бачыце? Так, сапраўды, аналогія вельмі добрая. Я б нават нагадаў, што гэта адзін з існуючых ужо даўно, досыць даўно страхаў Александра Лукашэнкі. У 2020 годзе, дзесьці там, падаецца, да пачатку жніўня, афіцыйная прапаганда Менска спрабавала прадставіць пратэсты і нейкія дзеянні ўнутры краіны як некую змову Кремля альбо нейкіх расійскіх алігархаў. Вось мы можам узгадаць тых жа вагнераўцаў, якіх лавілі па лесе дзесьці пад Менскам і гэтак далей. То бок Лукашенко ўжо нават не першае дзесяцігоддзе баіцца таго, што нейкія знешнія сілы, нейкі вось спецназ прыедзе і захопіць яго. Тут можна зноў-такі пайти яшчэ далей у гісторыю сучаснай Беларусі і узгадаць на канфлікту скандалу ў Дроздах, калі ў 98 годзе Александр Лукашенко па суці прымусіў усе дыпламатычныя місіі, кіраўнікоў дыпламатычных місій пазбавіцца ад маёмасці, ад сваіх рэзідэнцый побач са сваёй, бо па звестках хтосьці яму падказаў, што побач з ім рэзідэнцыю амерыканскага амбасадара ахоўваюць амерыканскія марпехі, і такім чынам вось ён знаходзіцца літаральна праз некалькі дамоў ад амерыканскіх марпехаў, якія могуць яго захапіць. Вось, але адначасова з гэтым тут немагчыма не пагадзіцца з спадарнай Розай. Мы зараз назіраем адзін з сімптомаў зменаў, такіх глобальных зменаў у свеце, пра тое, што ўсё больш людзей, і Дональд Трамп відавочна адзін з іх, паважаюць права моцнага і, хутчэй за ўсё, будуць вырашаць нейкія сваі пытанні інструментаром, які апошнія некалькі дзесяцігоддзяў здаваўся такім неканвенцыянальным альбо непажаданым. Вось таму я б сказаў, што мы зараз можам убачыць больш развязаныя рукі у таго ж Кітая, у шэрагу іншых краін, у якіх ёсць невызначаныя, незручныя пытанні за сваімі межамі, і калі Дональду Трампу можна захопліваць Нікаласа Мадура, то чаму нам нельга? Дзякуй вялікі. І ў гэты момант у будынку суду чакаюць, калі прывязуць адхіленага прэзідэнта Венесуэлы Нікаласа Мадуры. Вы бачыце гэтыя кадры. Гэта ідзе жывая трансляцыя, і цягам нашага жывога эфіру мы будзем паказваць вам, як толькі Мадуру прывязуць у гэты суд, і все тое, што будзе падчас гэтай жывой трансляцыі. Так што заставайцеся з намі. Напярэдадні сустрэчы са спецпасланнікам ЗША Джонам Коулам у снежні Александр Лукашенко сустракаўся з паслом Расіі ў Венесуэлі. І ён таксама прапаноўваў прытулак Мадура ў Беларусі. Яшчэ на момант, пакуль мы размаўляем, яшчэ не прагучала асабістая публічная рэакцыя Лукашэнкі на арышт Мадура. Ці ўдасца яму працягваць з аднаго боку выказваць падтрымку прэзідэнту Дональду Трампу, што ён ужо рабіў, і адначасна выказваць абурэнне з рынаннем Мадура? Вось як адказала на гэтае пытанне Роза Турарбекова. Вы ведаете, его вот эта вот гибкость, да, в таких вопросах, она может просто иногда удивлять. Он может абсолютно противоречивые вещи говорить в одной и той же речи, сам себе противоречить. Я смотрю, что на самом деле, по большому счету, первые лица, например, Путин, например, или Си Цзиньпинь, они тоже не говорят. Хотя очевидно, что их интересы в Венесуэле гораздо больше, чем, например, белорусские интересы. Я думаю, что Лукашенко будет координировать свою позицию в первую очередь с Кремлем. И пока мы видим с вами нет заявлений. И, возможно, так будет
так как кажется, что и не будет никаких, по большому счету, заявлений. Другое дело, что сейчас происходит за кулисами, все находятся в напряженном ожидании, какую конкретно займет позицию новое венесуэльское, старое новое венесуэльское руководство, как дальше будут себя вести в этой связи американцы, каким образом будет устанавливаться провозглашенный контроль со стороны американского правительства, как будет действовать Рубио, насколько я понимаю, как бы он является первым лицом в этом вопросе, он назначен фактически, да, для установления контроля над Венесуэлой. Я думаю, что там идут сейчас очень напряженные консультации или переговоры, я имею в виду между Соединенными Штатами и, собственно, венесуэльской стороной. Вот. И что там происходит, конечно, мне сложно себе представить, но думаю, что там происходят очень интенсивные разного рода консультации, переговоры, угрозы, в том числе не только со стороны Соединенных Штатов, потому что, как вы понимаете, Китай и Россия могут очень серьезно потерять в этой стране. Но, в общем и целом, я думаю, что Лукашенко, его это пауза, да, и не только у него это пауза в публичном поле, она оправдана именно этим, тем, что неопределенная ситуация. Они хотят убедиться в том, что в каком русле будут развиваться события, и тогда, я думаю, они будут делать какие-то заявления, в том числе и Лукашенко. Но я думаю, что Лукашенко выкрутится, он придумает какую-нибудь такую формулу и речь, которая поможет ему поддержать и то, и другое, и при этом не испортить отношения с США, вот я имею в виду развитие этого переговорного трека. Но я думаю, что американская администрация в меньшей степени интересует заявление Лукашенко. И гораздо, конечно, больше будет интересовать позиция России и Китая, и даже вот Ирана. Я думаю, что там как раз вот это направление является для них гораздо более актуальным. Я хацела звярнуцца да Евгена Красуліна. Давайте паспрабуем зрабіць гістарычныя паралелі паміж зрынаннем Мадура і іншымі прыкладамі, калі дыктатары церпяць паразу ў выніку наўпростого вонкавага ўмяшання. Што б вы згадалі? Ну, тут, конечно, можна прыгадаць шмат якія прыклады, у тым ліку і тое, што адбывалася, скажем так, пры непасрэдным удзеле Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось, ну, калі браць там бліжэйшыя выпадкі, 1983 год, Гранада, на Гранадзе там адбыўся чарговы дзяржаўны пераварот, былі цёркі паміж прадстаўнікамі, так скажем, сацыялістычнага выбару. Вось, і у кастрычніку 83 года Злучаныя Штаты накіравалі туды марскую пехоту. Не так гладка прайшло, як і хутка, як у Венесуэле на гэты раз, но тым не менш з мінімальнымі стратамі. Амерыканцы прыбралі той рэжым, які там быў, і усталявалі новы рэжым дэмакратычны. Тое ж самае 89 год у Панаме. Яны праводзяць вайсковую аперацыю, бяруць у палон і, дарэчы, даюць статус ваеннапалоннага дыктатару Панамы Нар'еге. Дарэчы, цяпер я думаю, што цалкам можна чакаць, што і Мадура чакае вось той жа лёс, што ён атрымае статус ваеннапалоннага. Гэта даволі такія, ну, прымальныя умовы утрымання ў турме, так што там не думаю, што будзе яму вельмі кепска. Вось, і зноўку гэта аперацыя ў Іраку ў 2003 годзе, зноўку гэта военная аперацыя амерыканцаў у Афганістане дзеля звяржэння рэжыму талібаў. Так што тут прыкладаў шмат, і ўсе яны даюць даволі вялікую інфармацыю, у тым ліку для параўнання з бягучай сітуацыяй. І калі параўноўваць бягучую сітуацыю з тым, што адбывалася тады, мы атрымаем прыкладна карціну, што, ну так, ёсць парушэнне міжнароднага права. Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў можа прымаць на гэты конт свае рэзалюцыі. Генеральная асамблея, як, напрыклад, у тым жа 83 годзе з нагоды ўварвання на Гранаду. Но, тым не менш, гэта ўсё не будзе мець вялікіх наступстваў. За адным выняткам, можа, калі Трамп усё ж такі вось пасля мідтэрмаў у бягучым годзе апынецца у, скажем так, меншасці палітычнай у Злучаных Штатах,
тады можа гэтыя ўсе прэтэнзіі могуць дапасавацца да справы, напрыклад, па імпічменту. Ну, гэта зноўку, гэта ўсё такія прагнозы даволі цьмяныя. Вось, тут хацелася б яшчэ казаць, што чамусьці ў нас такое ўяўленне, што Пуцін спіць і бачыць, як прыбраць яму Лукашэнку. У яго ёсць маса інструментаў, і не толькі вайсковае ўварванне дзеля таго, каб яго прыбраць з пасады кіраўніка Беларусі. Іншае пытанне, што колькі я не звяртаўся да нашых экспертаў-аналітыкаў, я не пачуў аргументаваных, скажем так, аргументаванай пазіцыі, навошта гэта Пуціну. Бо калі мы паглядзім на сітуацыю ў Беларусі, ў Расіі, мы пабачым, што Лукашенко гэта самая выгодная фігура для Крамля ў Беларусі. І тут, уласна кажучы, калі б у Пуціна ўзнікла такое жаданне, хоць малейшае, ніхто б не здолеў яму перашкодзіць. Ніякія там стратэгічныя адносіны з Кітаем, Кітай бы не ўмешаўся за Александра Егорыча, не падпісаўся. Як не падпісаўся ён за іранскі рэжым, калі яго бомбавалі амерыканцы паўгады таму, як ён не ўпісаўся, уласна кажучы, за Венесуэлу. Тут, дарэчы, вось ёсць яшчэ такі моманцік з Венесуэлай, што шмат хто ухваляе гэтую аперацыю, праведзеную амерыканцамі, што цяпер, маўляў, на рынке пойдзе танная венесуэльская нафта, што знізіць агульныя цэны. Цэны і так па прагнозах мусяць знізіцца значна ў бягучым годзе, бо прапанова і так перавышае попыт. І каму будзе выгадна? Расіі так, гэта будзе невыгадна. Але гэта будзе выгадна галоўнаму стратэгічнаму суперніку Злучаных Штатаў па меркаванні Трампа, Кітаю. Кітаю якраз вельмі патрэбна танная нафта. Ён так выкручвае рукі Расіі дзеля гэтых зніжак на нафту, што мама дарагая. А тут яму вось проста на сподышку прыносяць гэтыя нізкія цэны і, калі ласка, уліваем у эканоміку кітайскую гэтую танную нафту. Там, канешне, за сабой цягне і іншы стос праблемаў гэтая вось танная нафта, у тым ліку перагрэву эканомікі. Но гэта ўжо пытанне іншае. Дзякую вялікі. Давайте перайдзем да беларускага кантэксту. Якія ўрокі можа зрабіць Лукашенко з венесуэльскай гісторыі, якія памылкі не паўтарыць? Я запыталася Розу Турарбекову. Я думаю, что первый вывод, который может сделать он из этой ситуации, это то, что не стоит шутить с Дональдом Трампом. Никакие там игры и тем более попытка бросить вызов, там, как это сделал Чавес, да, ничем хорошим не закончится. То есть эта администрация как-то недолго думает, прежде чем использовать силу. И это, я думаю, для него такое, это первый вывод, который он должен для себя сделать. Что касается всего остального, там кто-то пишет о том, что Путин усилил охрану свою, там, и так далее. Я не думаю, что для Лукашенко это вопрос именно так обстоит. И не думаю, что даже для Путина так вопрос стоит. Но я думаю, что они для себя должны сделать вывод в первую очередь именно такой, что то, что говорит Трамп, это не пустозвонство, это за словом идет дело, и очень такое, как вы видите, дело весьма серьезное. И с моей точки зрения, в общем и целом, попытка эту ситуацию урегулировать буквально накануне, да, это кризисное регулирование, то, о чем сейчас Линдси Грэхэм, по-моему, говорит, да, что этому Мадуро предлагалось уехать в Стамбул, да, там это 23 или 27 декабря это предложение было, он не принял это предложение. Это в целом урок всем. Почему? Потому что если Соединенные Штаты ставят такие условия, это буквально был ультиматум, я думаю, то в данном случае для тебя этот вопрос должен решаться соответственно. То есть не стоит бросать вызов Соединенным Штатам, иначе они будут осуществлять то, о чем они говорят. Они и подтвердили свои слова. Может быть, это нам облегчит в определенном смысле ситуацию, связанную с дальнейшими переговорами по политзаключенным. То есть серьезность намерений администрации Трампа, доказанная им сила, что он, человек не просто слово, а человек, который может использовать силу, и ему за это ничего,
что может сделать международное сообщество в данном случае, кроме там слов осуждения. Должно подвигнуть, как мне кажется, Лукашенко к тому, чтобы он быстрее договаривался с американцами. И, возможно, будет такой неожиданный позитивный эффект. Ну, это вот я буквально к этой мысли только сейчас пришла, потому что, как мне кажется, ну, с точки зрения даже здравого смысла, при виде силы, человек, который понимает, что такое сила, да, насилие, да, он будет в первую очередь склонен быстрее договориться. Я згадаю якраз, што Дональд Трамп тройчы ў сацыяльных сетках публікаваў заклік да Александра Лукашэнкі, што трэба вызваляць палітзняволеных, называлася лічба 1500. Ну вот у кантэксце таго, што сказала толькі што Роза Турарбекова, што хутчэй трэба будзе дамаўляцца, больш прыслухоўвацца да гэтых заклікаў. Як вы мяркуеце, спадар Антон, спадар Евген, наколькі мае рацыю спадарня Роза ў гэтым? Спадар Антон, давайте з вас пачнем. Да, дзякуй. Я цалкам згодны. Хутчэй за ўсё, зараз Александр Лукашенко трошачку будзе напружаны. Канешне, я таксама і пагаджаюся са спадаром Евгеном, калі б Крэмль хацеў бы зняць Лукашенку, гэта Крэмль ужо даўно зрабіў. Ён найбольш прадказальны, найбольш зразумелы чалавек, які эфектыўна кантралюе сітуацыю ў Беларусі на бягучы момант. Але ж так сапраўды зараз Александр Лукашенко будзе максімальна гнуткім, максімальна добразычлівым партнёрам Злучаных Штатаў. Ён, магчыма, нават будзе спрабаваць прапаноўваць ураду ЗША нейкія сумесныя прадпрыемствы ў Венесуэле. Мы ведаем, колькі грошай урад Лукашэнкі выдаткаваў на нейкія авантуры па дабычы нафты альбо нейкіх прадпрыемствах на тэрыторыі Венесуэлы у межах сумеснай індустрыі, гэтак далей. Хутчэй за ўсё гэта не будзе цікава самім Злучаным Штатам, але сапраўды так, у Александра Лукашэнкі ёсць вось гэта вельмі добрае пачуццё, нават пачуццё жывёлы, небяспекі, і сапраўды зараз ён будзе максімальна гнуткім, максімальна ісці на нейкія саступкі, значна менш гандлявацца, і калі ён будзе чуць нейкія прапановы альбо просьбы з боку Злучаных Штатаў, ён будзе іх разглядаць больш буквальна і рэагаваць на сігналы, якія паступаюць ад амерыканскага чынавенства больш аператыўна, ад чаго сапраўды можа у пэўным сэнсе выйграць і беларуская грамадзянская супольнасць праз вось гэты так званы гуманітарны трэк, дзе праз вось гэтыя confidence building measures вызваляюцца палітвязні з беларускіх турм, як крок, які Лукашенко вось насустрач Злучаным Штатам робіць, каб падмацаваць сваю такую сяброўскую рыторыку. Спадар Евген, ну сапраўды, як вы мяркуеце, ці амерыканская аперацыя ў Венесуэле паскорыць вызваленне беларускіх палітзняволеных? Ну, тут я не думаю, што яна будзе так моцна ўплываць. Зноўку давайте звернемся до Венесуэлы. Літаральна 2 студзеня у пятніцу перад падзеямі суботнімі Мадура абвесціў пра вызваленне 88 палітвязняў. Пра што яшчэ было анансавана напярэдадні каляду ў мінулым годзе. Там было сказано про 99, 88 мусілі ў пятніцу выйсці на свабоду. Інфармацыі, канечне, няма пра гэта у сувязі з падзеямі. Но тут праблема, мне падаецца, у іншым. Вось, калі я чытаў яшчэ да суботніх падзеяў, там сацыяльныя сеціва, документы венесуэльскай апозіцыі, там відавочна прасочвалася, што галоўнае пазбавіцца Мадура. Вось Мадура сыдзе, Мадуру прыбяруецца, і будзе все супер. Вось, калі ласка, у суботу прыляцеў добры чараўнік на гэтых самых не зусім блакітных верталётах чынук і здзейсніў гэтую мару. Што-небудзь змянілася? Пакуль нічога не змянілася, акрамя таго страху, які мы бачым на тварах венесуэльцаў, калі вось рэдкія журналісты запытваюць рэдкіх мінакоў на вуліцах іхняе стаўленне да таго, што адбываецца і будзе адбывацца ў краіне.
Калі на беларускую сітуацыю паглядзець, асноўны запыт, канечне, гэта галоўнае, каб выйшлі на свабоду палітвязні. Вось яны будуць выходзіць. Як прыбралі Мадуру, так будуць выходзіць палітвязні. Толькі рэжым Лукашэнкі працягвае набіраць і будзе працягваць набіраць новых палітвязняў. І калі ўзнікнуць прэтэнзіі, а што гэта? Ён жа падманвае. У любы момант могуць казаць: хвіліначку, спадарства. Ваша замова была, каб людзі выходзілі на волю. Яны выходзяць на волю, выходзяць, усё, і будуць выхадзіць яшчэ вельмі доўга. Улічваючы, што не было зададзена іншага, скажем так, параметра, каб людзі не сядалі. Вось калі б галоўная тэма была зрабіць так, каб людзі не сядалі у турмы, вось тады, можа, штосьці станоўчае можна было чакаць ад таго, што вось адбываецца цяпер. А цяпер так, Лукашенко, можа, будзе з большай ахвотай выпускаць, дык ён і так адпускаў, яму гэта нічога не каштуе. І таму вось мы будзем радавацца, у нас будзе радасць. Людзі будуць выходзіць на свабоду. То, што будуць садзіцца новыя, так у патэнцыяле гэта радасць, што яны выйдуць потым на свабоду. Так што тут мы маем справу, уласна кажучы, калі кажам пра Трампа з такім злым джынам. Ён выконвае жаданні нашы, но ён выконвае іх літаральна. Таму цяпер чалавецтву, у тым ліку і нам, трэба будзе вельмі асцярожна і вельмі абачліва фармуляваць свае жаданні, каб яны не былі выкананы так, што нам потым вельмі не спадабаецца варыянт іхняга выканання. А тут прыходзяць каментары, пытанні, і многія людзі просяць правесці паралелі паміж венесуэльскай апазіцыяй і беларускай апазіцыяй. Мы неўзабаве гэта зробім. Але давайте цяпер пагаворым пра адпаведнасць амерыканскай вайсковай аперацыі амерыканскаму і міжнароднаму праву. І паслухаем ацэнку юрысткі міжнародніцы Кацярыны Дзяйкалы. Естественно, то, что случилось 3 января, операция США в Венесуэле нарушает и законодательство США, и международное право. Здесь не может быть никаких двойных толкований и оправданий. При этом мы видим уже сегодня, как Рубио, отвечая на вопрос, почему не было получено разрешение Конгресса, которое должно быть получено для проведения таких операций, в этой ситуации, почему не было получено, он говорит о том, что это было не вторжение, а операция по обеспечению правопорядка. Но это совершенно можно назвать калькой из того, как Путин назвал вторжение в Украину и все, что там происходит, не войной, а специальной военной операцией. Здесь абсолютная параллель. Если говорить о международном праве, то нарушен принцип невмешательства и право народа на самоопределение. Совершенно очевидно, что эта ситуация вызвала такую неоднозначную реакцию, потому что вроде бы произошла хорошая штука, свергли диктатора. Как некоторые эксперты пишут, быстро и эффективно. Да? Быстро и эффективно, мол, решился вопрос. Поэтому это каким-то образом, наверное, должно оправдывать эту ситуацию. Но на самом деле, конечно же, это не так, потому что когда мы приступаем закон или оправдываем такие нарушения во имя типа добра, да, это неизбежно всегда рикошетом отзывается на ситуациях, когда такое нарушение будет использоваться, то есть когда становится это, когда начинает это быть нормальным, и тогда не стоит удивляться, когда в ситуациях, в которых нам кажется это несправедливым, это тоже будет происходить. Потому что когда вы принимаете аргументы не в зависимости от того, что установлено правом, а право в современном обществе — это единственное легитимное мерило. Это единственное легитимное мерило, да, которое устанавливает правила поведения. Так вот, если вы принимаете что-то, что поза этим мерилом как норму, в принципе, допускаете это в ситуациях, которые вам кажутся правильными. Но потом не надо удивляться, что это происходит в ситуациях, которые вам кажутся неправильными. Я запыталася Кацярыну Дзяйкалу пра магчымыя наступствы знешняга зрынання дыктатара. Паслухаем яе адказ. Помимо фактов нарушения, здесь еще важно понимать последствия. Да? Последствия, опять же, нам кажется, особенно нам,
людям, белорусам, которые живут в стране с диктаторским режимом, да, которые вынуждены были сотни тысяч уехать и пребывать сейчас в этой всей состоянии вынужденной эмиграции, да, вынужденного изгнания, бесконечных транснациональных репрессий. И, естественно, все мы хотим, чтобы это быстрее закончилось. Это естественное желание, поэтому, в принципе, совершенно понятно примирение этой ситуации на ситуацию белорусскую. Но, понимаете, когда мы говорим эффективно и быстро, мы должны понимать, что такое эффективно в этой ситуации. Тот факт, что физически диктатор как бы изымается из своего государства и как бы свергается его режим, может быть эффективным, если у нас это и есть конкретно цель, да, убрать диктатора. Но когда мы говорим о смене режима, с диктаторского, о переходе, о транзите, да, демократическом транзите, убрать диктатора — это не есть цель, это есть средство для того, чтобы двигаться дальше к демократическому транзиту в другом направлении, чтобы выстраивать новое государство, трансформировать систему, правовую в том числе, да, ну и общество. Так вот, для целей этого процесса иностранное силовое вмешательство не может быть эффективным, не есть, как минимум под огромным вопросом, потому что устранение самого диктатора — это только начало пути. Эти все процессы, они очень важно, чтобы происходили как бы под контролем самого общества. Да, конечно, нам кажется, мы устали, это быстро, это эффективно, если кто-то бы пришел нам на помощь. Честно говоря, не дай бог, чтобы такое случилось в Беларуси. Никогда не думала, что это скажу. Но для общего блага страны и общества это не было бы чем-то положительным. Антон, ці вы згодныя з Кацярынай Дзяйкалай, што яна вельмі не хоча, каб вонкавыя знешнія сілы прыйшлі на дапамогу і пазбавілі Беларусь ад дыктатара? Да, я літаральна пару секунд таму зразумеў, што Кацярына спасылаецца менавіта на мой пост, дзе у першых словах напісаў слова «эфектыўна» і «хутка». Сапраўды так, адначасова з гэтым мы мусім вельмі добра зразумець, што Злучаныя Штаты і Дональд Трамп асабіста не ставілі сабе мэтай дэмакратызацыю Венесуэлы. Як працэс, гэта вельмі добра ў паліталогіі вывучаны працэсы. Апошнія дзесяцігоддзі дэмакратызацыя разумелася у сваёй мадэрнізацыйнай плыні, як міжнародная дапамога праз шэраг інстытутаў, якія тым ці іншым вельмі павольным шляхам дапамагаюць пераходзіць такім рэжымам ад дыктатура альбо аўтарытарнага кіравання да больш дэмакратычных формаў кіравання. Мы мусім разумець, што Злучаныя Штаты не ставілі такой мэты, яны ставілі мэту менавіта вывесці Мадура, яго асудзіць і паставіць падкантрольны Злучаным Штатам рэжым у Венесуэле, хутчэй за ўсё абапіраючыся на ўжо існуючыя там эліты. Як казаў сам дзяржсакратар ЗША, яны нават не разглядаюць уплыў венесуэльскай апазіцыі, якая зараз знаходзіцца ў выгнанні. Адначасова з гэтым я полностью пагаджаюся са спадарнай Кацярынай, што не дай Божа гэты сцэнар можа быць прыменены да Беларусі. Мне вельмі складана зразумець людзей, якія вось зараз посцяць малюначкі з Лукашэнкам вось на месцы Мадура, бо літаральна мы можам гэта параўнаць, як будзе прызначана прэзідэнтам, не ведаю, Наталья Качанова, але сітуацыя ў Беларусі дакладна не стане лепей. Адзінае, што амерыканскі бізнес ніколі не зойдзе ў Беларусь, бо Лукашенко так за дзесяцігоддзі не знайшоў у Беларусі нафту. Вось, таму гэта інструмент, безумоўна, супярэчыць міжнароднаму праву. Так, ёсць пэўныя лазейчыкі ўсё ж такі ў амерыканскім праве, якія дадаюць амерыканскаму прэзідэнту пэўныя інструменты для такіх падобных вайсковых дзеянняў, але ж дакладна там ўсё ж такі гэта хутчэй лазейчыкі, чым інструменты, якім прэзідэнт мусіць карыстацца у нармальным становішчы. Ну і так падсумуючы, тое, што мы зараз назіраем,
безумоўна супярэчыць міжнароднаму праву, але ж калі мы зазірнем на існуючую сітуацыю крышачку з менш ідэалістычнага падыходу, то бок не з пункту гледжання ідэальных сцэнароў, так мы ўсіх хочам, але ж крышачку з кампаратывісцкага падыходу ёсць, пусть і не вельмі вялікі, але ж шанец зараз на пазітыўныя змены в Венесуэле. То бок так, безумоўна, з арыштам венесуэльскага аўтакрата, хутчэй за ўсё, павольная сітуацыя ў Венесуэле не будзе з дапамогай ЗША змяняцца да лепшага. Але ж, безумоўна, з наступнага панядзелка Венесуэла не стане нейкай магічнай краінай, дзе все будуць шчаслівы, а эканоміка будзе найлепшай у свеце. Гэтага, канешне, не адбудзецца. Мы ў жывым эфіры, прыходзяць каментары, я зачытаю адзін з іх. Так, часам лепш на пенсію, чым у Нью-Йорк, маецца на ўвазе Александр Лукашенко, і цяперашняе паседжанне суду ў Нью-Йорку, на якім Николясу Мадура выставіць абвінавачванне. Спадар Яўген, ваша рэакцыя на словы юрысткі-міжнародніцы, на тое, што знешняе ўмяшанне ў справы Беларусі – гэта тое, што беларусам зусім не патрэбна? Ну, тут я могу только погодиться. Хвилиночку саморекламы. На YouTube есть на моем канальчику цикл лекцию по диктаторских режимах, які я читал, може, гадки 2 тому. І там есть у тим ліку сценарій звергання диктатури, і я розглядаю некоторі історичні приклади ось вонкового умішальництва з метою звергнути диктатора. І по выніках вынікі атрымліваюцца вельмі адмоўныя. Гэта праводзіць, як правіла, к зацяжным унутраным канфліктам, ну ці зацяжной акупацыйнай адміністрацыі. Вось ёсць 2 плюсіка у гістарычных прыкладах. Гэта тое, што ўжо прыгадаваў Грэнада 83 год і Панама 89, пачатак 90-го году. У выніку гэтыя краіны дэмакратызаваліся, але ўсё астатняе гэта скрозь мінус практычна. Вось возьмем Афганістан, які нам якраз, на мой погляд, дае магчымасць зразумець, што будзе і ў Венесуэле. Уласна кажучы, калі амерыканцы ўварваліся ў Афганістан з мэтай звяргання рэжыму талібаў, яны разглядалі Афганістан як нешта чужое. Вось ведаеце, ёсць такое паняцце арыенталізм, такая канцэпцыя, падыход. Так, вось ёсць мы, а ёсць чужое. Штосьці такое, ну, цывілізацыйна для нас незразумелае. Тое, што адвяргае нашу культуру, нашыя каштоўнасці, наш нават погляд на свет, карціну свету. Вось амерыканцы прыйшлі ў Афганістан з такім уяўленнем. І яны, вось як нас вучылі яшчэ за савецкім часам, усход справа тонкая, вось яны ставіліся да ўсходу як да справы тонкай. З улікам усіх там мясцовых гэтых асаблівасцяў, кшталту карупцыі і гэтак далей. У выніку чаго новая адміністрацыя, пастаўленая амерыканцамі, просто валізамі даляры возіла з краіны на Блізкі ўсход, у тыя ж Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, за кошт чаго, уласна кажучы, Дубай падняўся вельмі моцна. І гэта нягледзячы на тое, што спецыялісты просто крыкам крычалі, што вы робіце, афганцы такія ж людзі, як і мы. У іх тыя ж патрабаванні, у тым ліку яны патрабуюць дэмакратыю сабе. Што мы бачым па выніку ў Афганістане? Амерыканцы не дасягнулі сваіх мэтаў і дзякуючы у тым ліку высілкам Трампа, які падпісаў гэтую угоду, што амерыканцы выводзяць войскі, мы бачылі вось гэтую жахлівую карціну эвакуацыі амерыканцаў з кабульскага аэрапорту. Вось гэта дазваляе казаць, што калі мы бачым, што Трамп зноў падыходзіць да Венесуэлы, што не нам толькі вось гэтага персанажа, які стаіць на вяршыні піраміды, памяняць, а ўсё астатняе не чапаць. Дык тут можна спрагназаваць праз параўнанне з афганскай сітуацыі, што праз некаторы час мы пабачым такія ж уцёкі амерыканцаў з Венесуэлы, без станоўчых пераменаў. Так што тут вось гэтае вонкавае ўмешальніцтва, яно ні ў якім разе не прыводзіць да у некаторых выпадках выключных, яно прыводзіць да станоўчых зменаў, но гэтыя выключэнні якраз пацвярджаюць правіла агульнае, што вонкавае ўмешальніцтва да эфектыўных
пазітыўных пераменаў, як правіла, не прыводзіць. Што тычыцца другого складальніку, вось гэтага юрыдычнага, так, тут ўсё ж такі зноўку у нас ёсць аналогі ў гісторыі, пачынаючы з гэтак званай квазівайны, гэта 1798-1801 год. Гэта першая вайна амерыканскага флоту у тым ліку супраць французаў, нечакана французы тады былі саюзнікамі амерыканцаў у вайне за незалежнасць. І гэтая квазівайна вялася без ухвалення Кангрэсу. Зноўку, калі мы паглядзім на Канстытуцыю Злучаных Штатаў, я ўсё ж такі не спецыяліст па Злучаным Штатам, но Канстытуцыю глядзеў, першы артыкул – гэта паўнамоцтвы Кангрэсу, дзе у тым ліку прописывается право Конгрессу обвешать войну. Артыкул 2. Президент Злучаных Штатаў з'яўляецца галоўнакамандуючым узброенымі сіламі, і, адпаведна, ён можа аддаваць загады. Вось, калі мы пераносім гэта на аперацыю у Венесуэле, тут зноўку пытанне, а як мы гэта назовем? Гэта мы назовем вайной ці ўварваннем? Вось, 6 год тому, ровно за 6 год до операции в Венесуэле, при папярэдняй кадэнцыі Трампа быў забіты камандзір атраду Аль-Кудс у рамках корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі ў Іране Касем Сулеймані. Вось гэтая аперацыя, гэта вайна ці не, яна была здзейснена без ухвалення Кангрэса. Зноўку, забойства Усамы бен Ладена падчас кадэнцыі Абамы, гэта парушэнне законаў амерыканскіх ці не. Вось цяпер можна назіраць у медыйнай прасторы Злучаных Штатаў вось гэтую дыскусію. Як гэта расцэньваць? Як вайну? Ці ўсё ж і на гэта патрэбна санкцыя Кангрэсу? Ці ўсё ж такі гэта аперацыя, якая не патрабуе гэтай санкцыі? Я думаю, тут ўсё ж таки будуць схіляцца до того, што гэта не вайна, а аперацыя. Вот мы будем далей, Свабода будзе далей сачыць за всю гэтай сітуацыяй і падаваць розныя меркаванні. Спадар Яўген, у нас не так шмат эфірнага часу, я хацела яшчэ вельмі важныя пытанні абмеркаваць. Ну, дзяржсакратар ЗША Рубіо заявіў, што Вашынгтон гатовы паспрабаваць працаваць з былой віцэ-прэзідэнткай, а цяпер выканальніцай абавязкаў прэзідэнта Дэлсі Радрыгас і астатнім кабінетам адхіленага Мадура. Рубіо не даў ніякіх намёкаў на тое, што адміністрацыя Трампа падтрымае пазітыўных дзеячоў, які Вашынгтон раней называў законнымі лідарамі краіны. Ну, гэта лідарка венесуэльскай пазіцыі, нобелевская лаўрэатка Марыя Каріна Мачада, палітык Эдмунда Гансалес, галоўны супернік Мадура на мінулых прэзідэнцкіх выбарах, які быў вымушаны эміграваць. Антон Яўген, як вы ацэньваеце шансы ў венесуэльскай пазіцыі цяпер і якія тут могуць быць паралелі з беларускай пазіцыяй у выгнанні? Вот для іх гэта новыя магчымасці, ці гэта ілюзія? Антон, калі ласка. Да, дзякую, вельмі добрае пытанне. Ну, перш за ўсё так, сапраўды, калі тая ці іншая аперацыя по амерыканскаму праву не называецца вайной, то у прэзідэнта у межах яго разумення нацыянальнай бяспекі, бо гэта выключна яго партфоліо, ён можна выкарыстоўваць вельмі шырокі спектр сродкаў, нават вось корпус морской пехоты быў вельмі доўгі час такім эксклюзіўным ударным кулаком прэзідэнта США, які прэзідэнт США вось мог выкарыстоўваць корпус морской пехоты без аніякага ўзгаднення з тым жа Кангрэсам. Таму зараз асабліва, калі дадаць да гэтага вось гэту юрыдычны бок праз тое, што гэта была аперацыя агентства по барбе з наркотыкамі, то безумоўна гэта ніхто ў Злучаных Штатах, асабліва бягучы момант з большинством рэспубліканскім кангрэсе, дакладна не будзе ніхто называць вайной. Вось, што да вашага пытання наконт шансаў венесуэльскай апозіцыі выгнанні, то тут я, на жаль, вельмі песімістычны, бо у апошніх інтэрв'ю дзяржсакратар Рубіо казаў, што так, ён доўгі час ведае спадарню Мачада, але, на жаль, большасць з венесуэльскай апозіцыі не знаходзіцца на яе тэрыторыі, знаходзіцца ў выгнанні, не мае інструментару контроля, дзейснага контроля над сітуацыяй внутры краіны, таму Злучаныя Штаты будуць абапірацца на існуючыя эліты. То бок, канешне, шансы у венесуэльскай апозіцыі зараз
падвышаюцца, але незначна моцна. То бок мусіць прайсці вельмі доўгі працэс трансфармацыі, палітычнай трансфармацыі ў Венесуэлы под контролем самих Злучаных Штатаў. Магчыма, у венесуэльскай апозіцыі зараз больше шансаў трапіць у парламент, але ж усё ж такі у бягучай апозіцыі ў выгнанні шанец трапіць да ўладу можа прыйсці толькі праз некалькі год, але дакладна не зараз. Мы толькі што бачылі і працягваем бачыць кадры, гэта венесуэльская апозіцыя ў выгнанні ў Перу і ў Барселоне. Спадар Яўген, да вас тое самае пытанне, але больше давайте засяродзімся на паралелях паміж венесуэльскай і беларускай апозіцыяй, якая знаходзіцца ў выгнанні. Я думаю, каб зразумець вось гэтую праблему венесуэльскай апозіцыі, трэба на маленькі крок назад вярнуцца ў нашай размове. І вось гэтая праблема вайна ці вайсковая аперацыя. Я думаю, гэтая праблема паўстала перад адміністрацыяй Трампа, яны разумелі, чым небяспечна для іх менавіта вайна у Венесуэле. Гэта зноўку, гэта пагражае герыльяй, партызанскай вайной супраць іх, супраць новых уладаў. Каб пазбегнуць гэтага, я думаю, яны абралі вось такую хірургічную аперацыю. Прыбіраем цэнтральнага чалавека, фронтмена, а астатнія будуць больш пакладзістымі і з імі будзе прасцей дамовіцца. І таму танней, скажем, напалохаць тых, хто існуе і хто трымае рэальны кантроль над краінай, чым спрабаваць паставіць новых людзей і ўвогуле новую сістэму. Таму яны, канешне, і адсунулі ў бок апазіцыю венесуэльскую. І зноўку звяртаем увагу на тое, што паслужыла фармальнай падставай для таго, каб ігнараваць апазіцыю. Скажыце, я выбачаюся, што я вас пераб'ю, які тут аналогіі могуць быць з беларускай апазіцыяй ў выгнанні, калі будзе падобная сітуацыя, калі яна можа здарыцца? Значыць, добра, давайте, сітуацыя падобная, калі можа здарыцца. Вось тое, што зрабілі амерыканцы, яны ўзмацнілі рэжым чавістаў. Па факце. Рэжым чавістаў там трымаўся таксама на чэсным слове. Цяпер яны яго ўзмацнілі. І такім чынам яны адсунулі дэмакратызацыю Венесуэлы і прыход апазіцыі да ўлады на невядомы тэрмін. Тое ж самае будзе ў Беларусі, калі хтосьці вайсковай справай, вайсковай сілай здумае змяніць рэжым, ён зменіць Лукашэнку на Качанаву, Церцеля, каго там яшчэ ёсць, но не зменіць сам рэжым. Вось таму для беларусаў, канечне, больш цікава, калі рэжым Лукашэнкі адсекаецца ад вонкавых рэсурсаў, і тады лёс Лукашэнкі будуць вырашаць самі беларусы, і гэта вырашыцца вельмі хутка, бо ніхто не хоча паміраць галоднай смерцю. І таму, вось, власна кажучы, Лукашэнка будзе прыбраны, ягоная сістэма рассыплецца. Проста праз тое, што яна не можа існаваць самастойна, яна можа існаваць толькі з вонкавай падпіткай. І таму гэта будзе вырашана вось беларусамі, дэмакратызацыя можа наступіць у Беларусі цяпер куды хутчэй, чым у Венесуэле. Но вяртаемся зноўку да вось гэтай фармальнай падставы, чаму адвергнута Мачада, таму што у верасні апублікаваны сацыялагічныя апытанні кампаніі Датаналізіс, гэта незалежная сацыялагічная кампанія ў Венесуэле, і там Мачада мае 64% негатыўнага рэйтынгу. Такім чынам, у Трампа, у ягонай адміністрацыі ёсць аргумент, а Мачада не падтрымліваюць. Далей мы чытаем сацыяльныя медыа венесуэльскія, дзе ёсць абмеркаванне, і мы бачым, наколькі венесуэльцы проста афігелі ад гэтых вынікаў яшчэ ў верасні. І там запытваюць, а дзе гэтыя сацыёлагі праводзілі апытанку? У сваім доме, магчыма. Такім чынам, вось, калі мы прыгадаем праблемы сацыялагічнымі апытанкамі ў Беларусі, тут таксама можна знайсці вось такія падмурачкі для аргументацыі, што беларускую апазіцыю дэмакратычнай сілы ніхто не падтрымлівае. І такім чынам таксама даць падставу для ўмацавання рэжыму Лукашэнкі. Я думаю, гэта паціху і адбываецца. І у нас застаецца зусім мала эфірнага часу. Я хацела вам абодвум задаць важнае пытанне, калі ласка, адкажыце каротка. Напярэдадні вайсковай аперацыі ў Венесуэле Дональд Трамп пагражаў іранскім уладам дзеяннямі, я цытую, калі яны працягнуць падаўляць пратэсты, якія 8-й дзень працягваюцца ў Іране з прычыны пагаршэння эканамічнай сітуацыі, палітычнага прыгнёту. Як выглядае гэтая пагроза ў кантэксце арышту Мадура, калі ласка, Антон?
Я б зараз не прадугледжваў нейкіх вельмі актыўных дзеянняў з боку Злучаных Штатаў. Хутчэй за ўсё, Дональд Трамп спыніцца дзесьці на ўзроўні такой больш-менш агрэсіўнай рыторыкі. Мы мусім разумець, што вось гэты бомбавы удар, які па факце знішчыў ядравую праграму Ірана, быў праз тое, што Іран вельмі актыўна пагражаў бяспекі Ізраіля, які з'яўляецца галоўным партнёрам Злучаных Штатаў на Блізкім Усходзе. Зараз, хутчэй за ўсё, зноў-такі сітуацыя ў руках пратэстоўцаў у Іране, калі яны змогуць неяк змяніць сітуацыю альбо прымусіць урад Ірана на нейкія саступачкі, альбо на нейкую нават лёгкую адлігу, Злучаныя Штаты паспрабуюць скарыстацца гэтай сітуацыі у разуменні бягучай адміністрацыі Злучаных Штатаў. Але пакуль ситуация внутри Ирана застаецца стабільнай і у гэтых пратэстоўцаў няма ніякіх таких значных дасягненняў, я лічу, што Дональд Трамп застанецца на ўзроўні такой агрэсіўнай рыторыкі. Спадар Яўген? Ўсё ж такі пратэстоўцы ў Іране адрозніваюцца ад таго, што было нават у 22-м годзе. Можа, іх менш па колькасці, але затое яны больш радыкальныя, у іх канкрэтныя палітычныя лозунгі. Геть рэжым аятолаў. Больш за тое, гэта пераходзіць ужо і ў антыісламскія захады з боку пратэстоўцаў. І тут я б казаў, што больш за ўсё будучыня Ірану вось у бягучы момант залежыць не ад Трампа, не ад аятолаў, а ад саміх іранцаў, наколькі яны здолеюць вытрываць гэты пратэст, бо там гэта ўсё завязана на даволі істотны слой, гэта гандляры сярэднія і дробныя. І калі яны будуць трымаць страйк, для рэжыму аятолаў будзе даволі складаным пытанне, а як у гэтай сітуацыі выжываць і што рабіць далей. Тым больш, што у самога рэжыму ёсць такая праблема, як вялікі ўзрост верхоўнага лідара аяталы Алі Хаменеі. І вось калі з ім штосьці здарыцца, я думаю, гэта таксама будзе тым фактарам, які паўплывае на далейшае развіццё сітуацыі. Не думаю, што Трамп тут будзе надта актыўным у пазіцыі адстойвання правоў пратэстоўцаў. Но тым не менш, мы ўжо не раз казалі сёння пра ягоную непрадказальнасць. І таму, калі ён заўважыць там нейкія для сябе перспектывы, цалкам магчыма, што ён умешаецца і удары будуць нанесены, хутчэй за ўсё, там па ваенных аб'ектах, па корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі і таму падобне. Дзякуй вялікі. Ну і ў гэты момант людзі ўсё яшчэ чакаюць ля будынку суду адхіленага прэзідэнта Венесуэлы Нікаляса Мадура, якому, як мяркуецца, выставіць абвінавачанні, звязаныя са злачынствамі, звязанымі з наркотыкамі. А як гэта будзе адбывацца, сачыце і за YouTube-каналамі Радыё Свабода, і за нашым сайтам. Мы будзем аператыўна паведамляць самую апошнюю інфармацыю, таксама запрашаць экспертаў, якія патлумачаць сітуацыю, якім чынам гэта можа ўплываць, у тым ліку, на Беларусь. І я дзякую нашым сённяшнім экспертам, гісторыку Евгену Красуліну, а таксама амерыканісту, дарадцу агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антону Пянькоўскаму за ўдзел у нашым эфіры. Дзякуй вялікі. Дзякую вам. На гэтым я, Ганна Соус, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.